Наколькі памятаю, то ніколі такого бунту у мяне не было. Быў нейкі час крышку страху перад тым, каб хадзіць у касцёл, там я казаў, што ўсё ж таки пераслед быў, і было так, ну, непрыемна і шкада гэтых дзяцей, которых высмейвалі, маглі так на лінейцы вывесці, паказаць, што вось ён у касцёл ходзіць там, а там дрэнна вучыцца, нешта не так, кого не атрымліваецца. Вот показывалі, што хто ў касцёл ходзіць, яны такія усе, ну, іншай катэгорыі людзі. Вось і таму, ну, у них быў страх перад вось, каб і цябе такую сітуацыю не паставілі. Але неяк мы ўсе у сям'і вучыліся добра, ва ўсіх нас былі добрыя паводзіны, і да нас такіх прэтэнзій большых не было. Ну, хоць былі такія сітуацыі, это вельмі добра памятаю, быў я, можа, ў класе пятым, і у нас тады памёр заслужаны святар, які працаваў у Глыбокім, ксёндз Францкевич. Гэта святар заслужаны, ён прайшоў таксама пераслед, быў у лагерах савецкіх, і калі вярнуўся, то працаваў у Глыбокім. І вось калі ён памёр, то гэта быў, калі я не памыляюся, 1985 альбо чацвёрты год, і на яго пахаванні адбылася маніфестацыя веры. У Глыбокім вельмі шмат католікаў, людзей веруючых, таксама навакольныя вёскі, там, дзе асабліва, дзе былі касцёлы і былі зачыненыя касцёлы, яны ўсе прымалі ўдзел у літургіі ў Глыбокім. І вось на пахаванні гэтага святара была маніфестацыя веры. Сабралася вельмі шмат святароў, вельмі шмат людзей веруючых, і мы ішлі ў працэсіі ад касцёла на могілкі, якія, ну, крышку так ёсць адлегласць, і ішлі па гораду людзі веруючыя, і нам не забаранілі там, што гэта было пахаванне, на пахаванні можна прымаць удзел. Вось, ну, але вядома, тады за намі назіралі, хто быў на гэтым пахаванні. І на наступны дзень, гэта быў май, і традыцыйна ў школе адбываўся турслёт, і мы, уся школа, пастроіліся перад школай у калону на турслёт. Ну і тут адзін з настаўнікаў, такіх спецыяльных працоўнікаў, так ішоў, ішоў, шукаў, знайшоў мяне. Я тады малы быў, я тады, я не знаю, у пятым класе мне, можа, гадоў было 10, 11, можа. Ну, ён так мяне выхапіў так моцна з калоны: «А ты быў учора у касцёле ў працэсіі?» Кажу: «Быў». «І будзеш мець праблемы зараз». І да класнай настаўніцы. Але класная настаўніца была такая ў парадку, і ён адразу вось зрабіць заўвагу тут, на пакараць і так далее. Ну, кажа: «Але за што?» Ну, а ён вось быў у касцёле, так ж і ў школе быў. А сапраўды, я быў у школе до конца ўсе ўрокі, і так, такі быў расклад, што паспеў нармальна на гэтае пахаванне, як бы некага парушэння не было там. І, ну, такі большых не было наступстваў майго ўдзелу этой святой імшы. Але заўсёды, як калі ў касцёл ішлося, то быў гэты страх такі, каб не сустрэць кагосьці. Сустракаў іншых, якія былі ў касцёле, настаўнікі дзяжурылі, але яны ніколі не рабілі пасля праблем з гэтым. Яны былі на дзяжурстве, вось, але не рабілі праблем. Вось адзін такі выпадак, адзін чалавек, который ўжо калі яму трапішся, тады маглі быць нейкія праблемы. І вот тады быў малы, зусім малы яшчэ, але заўсёды мне такія былі думкі. Ну, чаму яны забараняюць у касцёл хадзіць? Вось это ў маёй малой галаве не змяшчалася. Чаму? Ну што ў гэтым касцёле дрэннага кажуць? Каб былі добрымі, каб любілі Бога, каб любілі чалавека. І вот гэта я не мог зразумець. І таму, можа, мяне это не знеахвочвала, каб я далей ішоў у касцёл, таму што просто, ну, я не мог зразумець, я нічога дрэннага не раблю. Мае бацькі нічога дрэннага не робяць. Вучаць дабру, а таксама запрашаюць да гэтага удзелу выхавання дзяцей касцёл, каб і касцёл нас выхоўваў добрымі людзьмі. Вось. Былі аўтарытэты для вас у касцёле? Кагосьці яшчэ, ну, памятаеце там, хто асабліва прычыніўся к таму, як вы фармаваліся ў дзяцінстве? Ну так, я ўжо узгадываў святара Юзаф Францкевич. Гэта быў, конечно, чалавек, такая тайна і легенда. Не было магчымасці, каб там занадта падысці з ім, паразмаўляць, бо ён ужо быў і ва ўзросце, і хворы чалавек. Вось, але сама ягоная прысутнасць, ягоная цэлебрацыя святой імшы, гэта ўжо было многае для таго, што прыходзіў і маліўся ў касцёле. Пасля смерці святара Францкевіча у Глыбокае прыехаў ксёндз Уладзіслаў Завальнюк. Ён быў нашым пробашчам. Ну ўсё, гэта была ўжо тады такая рэвалюцыя у Глыбокім і для людзей веруючых, бо. Мы пачалі ўжо больш разумець, бо ксёндз Владзіслаў Завальнюк ужо мог так даступнай мовай і дапасаванай да менталітэту моладзі казаць пра пана Богу, пра веру, пра святую імшу. І вось тады пачалося такое ўжо больш свядомы удзел у святой імшы, больш свядомая вера людзей у Глыбокім. Вось то гэта, пэўна, першы чалавек, который так пачаў афіцыйна нас вучыць і навучна вучыць пра пана Бога, пра веру, пра касцёл. Вось, ну, пасля лёс звёў са святаром Юзафам Булька, які працаваў у Мосары, працаваў у Вудзіла, там, дзе я ўжо ўзгадваў, дзе мы часта праводзілі выходныя дні. Вось, ну, вось гэтыя святары ў асноўным. Ксёндз біскуп Кірыл Клімович, пазнейшы пробашч у Глыбокім, вось таксама даваў добрае сведчанне веры, святарства, вось працы святарскай. У які момант сталі ўзнікаць думкі аб тым, што я хачу быць такім, як яны? Колькі вам было прыкладна гадоў і аб чым вы думалі папярэдне, кім стаць, напрыклад, калі вырасцеш? Ну вось, кім стаць, у мяне заўсёды былі такія праблемы з гэтым выбарам, кім стаць. І я так падумаваў, для мяне быў аўтарытэтам старэйшы брат. І ён вучыўся у Пермі, Расіі, на авіятэхніка. Ён, ну, быў ваенным. І вось это мне таксама хацелася быць ваенным. Мне яшчэ ў дзяцінстве казалі: «Ты такі маеш вредны характар, табе добра было быць у міліцыі альбо ваенным», так мне казалі. Так. І былі такія планы, але гэта такія былі, можа, не до конца сур'ёзна, можа, таму што просто, ну, не ведаў, куды мне ісці, кім стаць. І вось калі стаў бліжэй касцёла, а менавіта так бліжэй у касцёле я стаў пры ксяндзу Юзефу Булька у парафіі у Вудзіла, што можа, так захапіла, ён пачаў вельмі актыўна працаваць з моладзю. Быў ужо чалавекам ва ўзросце, але ён вельмі працаваў з моладзю. І ён найперш арганізоўваў парафію у Мосары. І вось там вакол святара Юзефа згуртавалася групка моладзі. Ну і сярод іх ужо сённяшнія святары. Гэта і ксёндз Антоній Клімантович, ксёндз Ян Крэміс, ксёндз Алег Мурзіч, гэта вось першыя тыя, которые адказалі, што хацелі быць бы святарамі. І вось яны ўжо прыязджалі з Мосара ў Вудзіла, і яны ўжо былі для нас такія ого-го, амаль што святары, хаця амаль што мае равеснікі. І вось мы ўжо як бы парафія Вудзіла трошку былі такія не такія блізкія да ксяндза Юзефа, але ксёндз Юзеф так арганізаваў нас, што заўважыў нас. І ўжо на той час вот такія, можа, думкі і з'яўляліся. І я б хацеў быць таксама, як вось гэтыя хлопцы, так бліжэй святара, бліжэй алтара. Ну, хіба пан Бог пачуў мае думкі праз ксяндза Юзефа. І калі я аднойчы быў на споведзі у ксяндза Юзефа, ён мне за пакуту даў, каб я стаў міністрантам. І я прыйшоў у закрыстыю. Гэта, можа, быў мой восьмы клас, дзесьці так было. І ад таго часу я стаў ужо бліжэй да святара, ўжо вось уліўся ў гэтую групку такіх блізкіх хлопцаў, міністрантаў, скажем, кандыдатаў у семінарыю, якія ўжо планавалі ісці ў семінарыю. Вось. І ад гэтага моманту пачалася, ну, такая больш цікавае жыццё, звязанае з касцёлам. Бо я ўжо казаў, што мы ўсе выхадныя, усе святы былі ў бабулі з дзядулей. Таму у касцёл, зразумела, прыходзілі ў Удзіла, а не Глыбокае. І мы былі ўжо гэтай моладзю з гэтай парафіі. І ксёндз Юзаф, які сам паходзіў з Літвы, ён так арганізаваў моладзь, дзяцей, што вучыў не толькі пра пана Бога і пра веру. Ён яшчэ адчыняў гарызонты на свет для нас. Помню, што мы там маглі так бачыць. Ён арганізоўваў для нас розныя экскурсіі. Ён вазіў нас на экскурсіі ў Літву, у Вільнюс. І мы малыя там, малыя такі, што нічого не разумелі, але ён нас вёз, ён вазіў нас па касцёлу, паказваў ту прыгажосць, архітэктуру, чаго нас, ну, на жаль, у Беларусі. не было на той час. Ён таксама нас, так зараз узгадаў, мы такія малыя былі, а ён нас завёз на гэтую тэлебашню вільнюскую, там, дзе вось ёсць гэты рэстаран. Ён у нас у гэтым рэстаране частаваў, мы там круціліся ў гэтым рэстаране, аглядаючы увесь Вільнюс. Для нас это было такое, мы не ведалі, што такое ўвогуле існуе у свеце, а нас, таких малых, якім можа тут не можна і блізка падыходзіць такіх устаноў, так нас шанавалі, афіцыанты нас абслугоўвалі. Просто вось для нас адчыняліся гарызонты, якім ёсць жыццё, мы бачылі ўжо іншую культуру, і, вядома, і нам хацелася быць таксама такімі культурнымі. І мы гэтую культуру бачылі праз святара, ён нам яе паказваў. Вось і хацелася быць таксама, як гэты святар, што вось так працаваць з людзьмі, што даўней думалі, што святар вось толькі ён там пра пана Бога ў касцёле, імшу, камунію і ўсё, а тут так святар блізка з людзьмі, вось так паказвае жыццё, якім можа быць жыццё, не толькі тое, у якім ты сам жывеш, а якім жыццё можа быць, і што гэта заахвочвае цябе жыць і дзяліцца гэтым з іншымі. Ну і ад якога моманту вы вось так свядома вырашылі: «Всё, пайду, хачу вучыцца, хачу працягваць гэты шлях»? Гэта мой быў, пэўна, пасля заканчэння 9 класа, калі я ўжо, як узгадываў, не, пасля 10 класа, пасля 10 класа, як узгадываў, вось гэтыя хлопцы, старэйшыя міністранты, ішлі ў семінарыю. Тады іх трое было: ксёндз Антоні Клімантович, ксёндз Ян Крэміс і ксёндз Олег Мурзіч. І вось яны сабіраліся ісці ў семінарыю, і ксяндзу Юзафу была патрэбна дапамога, хто б мог там дапамагаць так актыўна, як яны, бо ксёндз Ян Крэміс, напрыклад, будучы міністрантам, удзяляў святую камунію, і ксяндзу Юзафу была патрэбная дапамога, таму што ён на той час меў 6 альбо 7 парафій. Гэта было так, што ён так пачынаў у нядзелю ці у суботу ці ў свята зранку, і ён ехаў некалькі сот кіламетраў з парафіі да парафіі, і трэба было дапамагчы і прачытаць слова Божае, ну і людзей было шмат да святой камуніі, таму вось ужо хлопцы светскія, нават яшчэ не клерыкі, удзялялі камунію. І вось калі гэтыя хлопцы ўжо збірались ехаць у семінарыю, то ксёндз Юзаф неяк так мяне запытаўся аднойчы, памятаю, у парафіі Удзела, у закрыстыі: «Ну дык што, пойдзеш ты ў семінарыю?» Я так не ведаю, што адказаць, я адказаў слова «думаю». Я меў на ўвазе: думаю, ісці ці не ісці. Ксёндз Юзаф, который зразумеў адназначна: думаю, ісці. І ўсё, я ўжо яго не папраўляў. І ад гэтага моманту, ну, я ўжо так пачаў таксама думаць, як ксёндз Юзаф. І пасля гэтага ксёндз Юзаф атрымаў дазвол на той час ад арцыбіскупа Тадэўша Кадрусевіча, каб я мог удзяляць святую камунію. Вось і увесь 11 клас я кожную нядзелю зранку прыязджаў да ксяндза Юзафа ў Мосара, і дзе мы пачыналі з ім раніцай ехаць ад парафіі ў парафію. Я чытаў Божае слово, удзяляў святую камунію, ну, уже быў такі, скажем, як клерык, я ўжо адчуваў нават клерыкам нулявога класа, для нулявога курса. Вось і ўжо, напэўна, і рыхтаваўся это момант, я ўжо пачаў рыхтавацца і думаю, што я, напэўна, пайду ў семінарыю, што, ну, можна, калі што здарыцца, калі думкі памяняюцца, але ўжо ішоў менавіта ў гэтым напрамку. Ну, на той момант не страшыліся гэтай думкі, што стаць святаром? Было радасна, не было страшна? Не было страшна, мне вельмі падабалася вось такі стыль жыцця святара, які быў, які я бачыў у ксяндза Юзафа. Вось ягоны падыход да людзей, ягоная актыўнасць, ён так умеў падысці да людзей, паразмаўляць з кожным чалавекам. Ён будаваў касцёлы, проста аж не верыцца, ён мог у такім кароткім часе арганізаваць парафію, збудаваць касцёл, і гэта ўсё ён рабіў праз тое, што ішоў з адкрытым сэрцам да людзей і заўсёды браў нас з сабой. Мяне браў з сабой. Ідзе да нейкага начальніка там, председателя ці якога дырэктара, а я малы, бо я ў 11 класе меў 15-16 год, то браў, это ж на сённяшні момант разуменне, такі малы, не, а ён браў і ідзеш, ідзеш, всё, ты клерык, ідзеш. Хоць не быў клерыкам, ідзеш, і все, і заўсёды прадстаў: вось гэта мой дапаможнік, які дапамагае мне. Вось это заўсёды, і я бачыў вось это размовы, гэтыя кантакты ксяндза з людзьмі, якія мелі ці ўладу, ці, ну, якія папросту былі патрэбныя і дапамагалі у жыцці парафіі таго альбо іншага рэгіёна. Вось. Ну і я так разумею, што бацькі не былі супраць таго, што вы абралі шлях святарства, так? Бацькі не былі супраць, нават думаю, што і радыя. Ну, а гэта асабліва таму, што ну, нас много, так, адзін пойдзе, не страшно, і другі пашоў, тоже не страшно, яшчэ іншыя Ну, вы былі засталіся. першым, хто вырашыў з сям'і пайсці ў святары, ці ваш брат вас апярэдзіў? Я Не. зразумела, хто з Бо іх быў першы? Я першы я пачаў першы. думаць, бо, ну, брат Александр, ён маладзейшы ад мяне амаль на 2 гады. Так, а вось ён маладзейшы. Ён маладзейшы, так, ён маладзейшы, і таму, ну, ён заўсёды быў пры касцёле, вельмі актыўны таксама, але ён уже так стаў пры касцёле быць у глыбокім. І ён такі ўжо, скажем, больш вучань ксяндза біскупа Кірыла Клімовіча, бо ён там быў больш міністрантам, там катэхізацыю праходзіў у горадзе Глыбокае, быў такім там актыўным вось міністрантам і маладым чалавекам пры парафіі. Ну, а вы з братам неяк абмяркоўвалі гэтыя планы, што я вось хачу ў семінарыю, а я таксама, можа, пайду? Як гэта ў вас паміж братамі адбывалася вось? А не, мы просто ішлі, выбіралі шлях, а іншы глядзеў, мог ісці шляхам старэйшага брата, мог ісці маім шляхам, такога, каб размаўляць, не. Так, казаў, што і мне падабаецца, і я, пэўна, пайду. Ну, вось нейкае такое, а каб там неяк планаваць, што як мы там будзем разам, ці там будзем святарамі, не, такога не было. А можа, таму што мы бачылі, якімі трэба быць святарамі, просто мы бачылі, што як нашыя настаўнікі, тыя Толькі святары. Так. Ну, давайте так, тады уже пераедзем у час семінарыі. Распавядзіце, калі ласка, пра сваю вучобу, пра гэты перыяд. Можа, яшчэ крышку вярнуся да семінарыі, каб пасля перайсці да семінарыі. Давайте. Гэта моя першая сустрэча з семінарыяй, як адбылася. Гэта было на пачатку майго 11 класа, калі вось гэтыя старэйшыя сябры з Мосара ехалі ў семінарыю ўжо, паступіўшы, ехалі там навучацца. І там ксёндз Юзаф Булька арганізаваў дзве машыны, каб ехаць у Гродна, ну і казаў, што вось там хтосьці зможа паехаць з моладзі, бо былі месцы, ну, зможа паехаць паглядзець Гродна, паглядзець семінарыю і суправадзіць вось гэтых кандыдатаў у семінарыю. І лёс выпаў так, ну, вядома, на мяне, бо я там ужо быў такі пры працы ў ксяндза Юзафа, і яшчэ быў са мной хлопчык, ён таксама закончыў школу, з Наваполацка, і я ўжо там слаба памятаю, прыехаў да бабулі з дзядулі ў наш рэгіён, пазнаёміўся з ксяндзом Юзафам і тоже меў такія намеры паступаць у семінарыю. І таму мы з ім разам паехалі вось у Гродна. Калі мы прыехалі ў Гродна, то гэта быў пачатак духоўнай семінарыі, бо гэта набіраўся першы курс, толькі-толькі адчынялася семінарыя у Гродна. Семінарыя еще не была падрыхтаваная нармальна для пражывання, не было таксама нармальных там ні сталовай, ні, ну, тое, што патрэбна для навучальнай установы такого закрытага тыпу, як духоўная семінарыя. І калі мы там прыехалі, то мы убачылі, што вось гэтыя кандыдаты, якія прыязджалі, а іх было вельмі шмат. Там на першы курс, пэўна, было нешта каля 50 кандыдатаў прыехала, але это былі хлопцы з Украіны, з Літвы, пэўна, з Грузіі, ведаю, таксама быў. Вось. Які гэта быў год? Гэта быў 1900, пэўна, 90, бо я ў 91 пайшоў. Пасля заканчэння 11 класаў вы вырашылі? Так. Адразу, 90 то бок альбо без 91 перапынку, год. Так. А гэта яшчэ распавядаю, калі яшчэ быў у 11 класе, яшчэ год да семінарыі. І вось прыязджалі гэтыя кандыдаты ў гэтую семінарыю, а там быў ксёндз эканом, которому трэба было хуценька арганізаваць гэты вот першы быт прабывання гэтых студэнтаў, а там нічога не было гатова. Там трэба было і ложкі прывезці, прыбрацца трэба было, ўсё зрабіць. І вось ён так камандаваў. Ён там ні з кім не знаёміўся, убачыў: «Вы хто? Приехали в семинарию? Так, сюда, быстро сюда, быстро». І вось гэтых трох кандыдатаў і нас, і мы пайшлі туды таксама, не? І тут ксёндз Антоний Клемантович кажа: «Так вы ж не приехали в семинарию». І кажа этому ксяндзу, что вы, слухайте, ну яны ж не, яны не приехали, а хто? Просто міністранты, то вы идите, вы идите. Але гэта ўсё было, як, ведаеце, такое, як у войску: хуценька, каманда, трэба зрабіць. І мы сели ў машину, і гэты мой сябар, который быў са мною, нешта ён так скуліўся, так это. І я кажу: «Класна, як мне тут падабаецца». Кажу: «А мне не. Я, пэўна, не пайду. Я не ведаю, а мне вось гэта, менавіта вось гэта вот, як у войску. Может, таму што я крышку думаў ісці быць ваенным, так, мне это спадабалася. Такі вот стыль, хуценька, быстро, раз, стаў, пабежаў, зрабіў, бо так трэба, не? І вось я ад таго моманту я ўжо дакладна вырашыў, што я сюды прыйду у То бок Гродно. голас паклікання ў вашым выпадку быў такім голасам камандным з войску. Ну, это, пэўна, такое, што припечатала. Вось. Вельмі цікава, дарэчы. Так. Ну і давайте далей. Так, ну і пасля заканчэння 11 класу я паехаў здаваць экзамены, як зараз памятаю, пасля выпускнога бала, сустрэўшы рассвет, мяне пасадзілі ў аўтобус з Глыбокага на Гродна. І я прыехаў у Гродна. Таксама і нас на курсе было дастаткова шмат, нас паступала там нешта каля 30 чалавек да наш. Это быў другі год існавання семінарыі, нас шмат сабралася. Было цікава сустрэцца з гэтымі, которые былі там клерыкі пасля першага курса, якія нас там уводзілі, паказвалі нам жыццё ў семінарыі. Было цікава таксама сустракацца ўжо са сваімі аднакурснікамі, якія там прыязджалі. Быў экзамен, я асабіста здаваў экзамен у нашага мітрапаліта арцыбіскупа Тадэуша Кандрусевіча. Для мяне быў стрэс, але прайшло ўсё вельмі спакойна, і я здаў гэты экзамен, я паступіў у семінарыю. Вось. А былі тыя, хто не паступіў? Здаецца, былі. Ну, там розныя прычыны маглі быць, каб не паступіць там, вось. Было некалькі чалавек. Ну і таксама вядома, што тыя, хто паступілі, калі пачалося навучанне, то адыходзілі, бо альбо хтосьці убачыў, што это не іх шлях, камусьці з навукай былі нейкія складанасці, але ўсё адно нас закончыла семінарыю больш чым 20 чалавек. Вось. Добры вынік. Добры, вельмі добры, так. Ну, навучанне ў семінарыі мне вельмі падабалася. Я ніколі, скажем так, не меў вялікіх праблем. Як у школе, ні з дысцыплінай, ні з навукай. Мне это ўсё так неяк досць добра атрымлівалася. А можа, таму, што яшчэ быў такі малады, бо я і ў семінарыю паступаў у 16 год. Бо я заўсёды быў і ў школе, і ў семінарыі самы малады. Бо так мама спяшалася ў школу адправіць, што адправіла ў 5 год. То я так і школу закончыў у 16 год, яшчэ ў семінарыю паступіў. Свае 17 год я святкаваў на першым курсе семінарыі. То я такі быў запалены, і навука, мне это ўсё было цікава. І таму семінарыю успамінаю вельмі цудоўна. Бо семінарыі, вядома, зараз адрозніваюцца ад тых, якая ёсць сягоння семінарыя, бо мы семінарыю будавалі, рабілі рамонты. У нас было вельмі шмат працы фізычнай у семінарыі, бо трэба было перабудоўваць. Была фірма, былі тыя, хто там спецыялісты працавалі, але дапамагалі паднесці, падаць, скласці, разгрузіць, загрузіць. Это была праца клерыкаў, часам цяжкая была праца. Таксама ў семінарыі не было такіх добрых умоў для пражывання. Мы мелі комнаты, часам там нас было да 10 чалавек у адной комнаце магло жыць. Вось, это як сягоння камусьці распавядаеш, кажуць: «Ой, так это ж было складана». Так было, можа, і складана, і не было вады гарачай пастаянна, альбо часам, памятаю, гарачая была, вельмі гарачы кіпяток, холодная не было. Вось, і не было умоў такіх добрых. Але як для мяне, то усе гэтыя цяжкасці я узгадваю як нешта вельмі прыемнае. Тое, што, можа, будавала, фарміравала, не давала расслабляцца. Вось гэтыя цяжкасці, і калі хтосьці пачынае скардзіцца сёння з клерыкаў, там штосьці не так, не гэта, кажу: «Ну, у нас так было». І я гэта зараз узгадваю з вялікай прыемнасцю, што былі гэтыя цяжкасці, што не было ўсё лёгка. А на ваше меркаванне, чаго яшчэ сучасным клерыкам у іх асяроддзі не хапае ў параўнанні з вашым? Можа, трошку Чаго б вы дадалі туды? Можа, цяжкасцяў. Цяжкасцяў, так. Так. Ну, нас было шмат. І, можа, так, як я ўжо казаў, што і ў сям'і нас было шмат, што з намі там, ну, не цацкаліся. Усім павінна было быць аднолькава, не? І таксама і ў семінарыі. Вас шмат. І таму старайцеся, каб быць лепшымі. Вось. Сягоння, можа, ўжо іншая сітуацыя, клерыкаў менш, і так ужо падыход такі больш індывідуальны. Там, калі ў каго штосьці не атрымліваецца, то там ужо такая апека, такая дапамога, нават, можа, і лішняя. Ну, гэта моя думка, можа, я памыляюся. Вось. У нас было па-іншаму. Мы выжывалі, нам трэба было выжыць. Калі ты памыліўся, калі ты ведаеш, памыліўся, то трэба было адказваць адразу. Там з табой не хадзілі, цябе не ўпрашвалі, ты адказваў сам. А сумневы на шляху семінарыста былі нейкія: «Ай, сыду, ай, хачу дамоў, ай, хачу быць авіятарам, міліцыянтам, ваенным ці яшчэ кім»? Ці не было, ці проста ўжо вырашыў, і ўсё, добры шлях? Ну вось цікава, што, можа, не ўсе мне і павераць, але не было такіх сумневаў у мяне. Бо, можа, не было часу нават задумвацца. Ну, бо я кажу, што я ўжо такую прайшоў падрыхтоўку яшчэ да семінарыі, што я вось ужо працаваў як міні-святар, скажем так, і мне гэта падабалася. І я только ведаў адно: мне трэба зараз закончыць семінарыю, прайсці гэты шлях фармацыі. І было шмат працы. У семінарыі мы сапраўды мелі вельмі мала часу на такія, можа, вось такія раздумы і магчымасці сумаваць аб нечым. Таму што быў расклад дня. Малітва, навука на лекцыях, пасля навука індывідуальная і вельмі шмат працы. Калі папросту мы працавалі, у нас амаль што не было гэтага часу на такі адпачынак. Ну, маглі ўжо больш вольнага часу было ў святы ці ў нядзелю. Вось, і тады маглі так час, які там прызначаўся на навуку, неяк там выкарыстоўваць для нейкага адпачынку. Але вось нас вучыў, каб мы правільна час выкарыстоўвалі, асабліва святой памяці наш ксёндз прафесар Тадэуш Вышынскі, выкладчык дагматыкі і музычнага спеву. Ён неаднойчы, ну, бо, вядома, святары, якія там адміністрацыі ў семінарыі, яны пільнавалі парадку, і калі там быў, напрыклад, час навукі індывідуальны, трэба было быць у сваёй комнаце, вучыцца. Калі не было нікога за адміністрацыі, то за дысцыплінай маглі даглядаць і выкладчыкі. І вось памятаю эту сітуацыю, калі мы сядзелі ў комнаце і ў час, калі трэба было вучыцца, мы пэўна пілі гарбатку. І зайшоў ксёндз прафесар Тадэуш Вышынскі, зайшоў з вядром да нас, з пустым вядром. Ён на нас не ругаў, нічога не казаў. Ён так нас запытаўся: «Слухайце, можа, вы маеце вольны час? Дайце мне, калі ласка», і так працягвае вядро. Ён быў вельмі працавіты. У яго быў такі распарадак, ён працаваў, што мог, рабіў, мы ведалі. Канспекты для нас рыхтаваў, так і літургію прыгожа рыхтаваў. І вось яго час быў увесь заняты. І ён так вось нас вучыў дысцыпліне, шукаючы вольны час у нас, бо яму не хапала. Вось гэта сабе запамятаў на ўсё жыццё. Вось пра гэты вольны час, што яго трэба выкарыстоўваць добра. Дыяканскае пасвячэнне добра памятаеце? І вы ведалі, калі гэта будзе, ці там чакалі, ну калі, ну калі, ну калі, як гэта адбылося ў вашым выпадку? Ну, тут у мяне заўсёды з гэтымі пасвячэннямі так было, што я заўсёды чакаў. Бо я быў вельмі малады ў семінарыі, і семінарыю я скончыў, калі мне было 21 год. 21 год, так. Каб атрымаць дыяканскае пасвячэнне, трэба мець 23 гады, але біскуп можа даць дыспенсу ад аднаго года. То трэба было мець 22 гады. І мне прыйшлося вось лета і да снежня, так, ад лета, як скончылі семінарыю, да снежня пачакаць, бо мне ў кастрычніку дзень нараджэння, калі спаўнялася 22 гады. І я яшчэ пасля семінарыі як клерык адбываў практыку у Брэсце і чакаў на гэты час, калі прыйдзе момант дыяканскага пасвячэння. І чакаў гэта часу, але працы хапала зноў жа у парафіі у Брэсце, вельмі шмат працы. Я вёў катэхезу, працаваў з дзецьмі, з моладзю, вялікую школу для мяне. Вось зрабіў таксама пробашч у Брэсце, ксёндз Збігнев Каролік, яму вельмі удзячны, як он паказаў чарговы вось такі этап і стыль працы у касцёле каталіцкім. І таму я ўжо так чакаў это д'яканскае пасвячэнне так спакойна. Я ведаў, што прыйдзе гэты момант і што я атрымаю. І гэта было у катэдры у снежні з рук святой памяці кардынала Казіміра Свёнтка. Ваша адчуванне ў гэты момант? Вы былі самы шчаслівы чалавек на свеце? Дайце-ка здагадаюсь. Я быў шчаслівы, таму што я ішоў тым шляхам, які выбраў, і асягнуў чарговую ступень і атрымаў больш магчымасцяў, каб лепш і актыўней працаваць у ўжо парафіях сярод людзей. Бо, ну, вядома, што клерык не ўсе можа функцыі выконваць, якія можа выконваць д'якан. То есть гэта быў мой чарговы этап на шляху да святарства. І я быў рады, што я змагу сябе ўжо рэалізаваць лепш, больш, атрымаўшы вось гэтае пасвячэнне д'якана. Ну і далей святарства. Ну, яшчэ да святарства мне было далёка, бо каб стаць святаром, трэба мець 25 год. А я маю толькі 22 гады яшчэ, калі стаў Трэба было д'яканам. неяк гэта выкрэсліваць іх Ну, адкуль. ніяк не атрымлівалася. І таму Вы спяшаліся. Так, і таму пасля д'яканскага пасвячэння я амаль 2 гады працаваў у парафіі ў Бабруйску як д'якан. Таксама вельмі цудоўны час маёй практыкі, майго прабывання, вельмі удзячны за чарговую школу святарскага жыцця для ксяндза Романа Факсінскага, бо ён там пробашчам быў у Бабруйску на той час. Вось і прабыўшы там 2 гады ў Бабруйску яшчэ дыяканам, я быў накіраваны на навучанне у каталіцкі універсітэт у Любліне, яшчэ будучы дыяканам. І калі я ўжо асягнуў 24 гады у кастрычніку, то мог атрымаць пасвячэнні ў снежні, але навучанне, бо я вучыўся на праве кананічным, было вельмі складанае. І таму я не мог паспець нармальна падрыхтавацца да прыняцця пасвячэнняў, бо трэба было і сесію здаваць, бо это канец семестра, і таму былі адкладзеныя мае пасвячэнні, хоць мог, але 24 гады гэта з дыспенсай біскупа, то есть, ну, і таму мы дамовіліся з кардыналам, што я калі здам ужо сесію другую, то пасвячэнне будзе на вясну. І таму я яшчэ вось гэты год, адзін год прабыў як д'якан на навучанні ва універсітэце ў Любліне. І пасвячэнне адбылося у чэрвені 1999 года. Вось. Ну, гэта ўжо было цудоўна, гэта ўжо было прыгожа, бо я навучаўся у Любліне у групе святароў, то вось там крышку не хапала гэта, што ты не святар ужо. Там не было такой працы ўжо душпастырскай з людзьмі, з моладзю, там было больш навукі. Таму так бы, можна, так не заўважалася, але все ж таки хацелася быць. Вот усе кругом яны святары, яны ідуць святую імшу цэлебраваць, там дзесьці збіраюцца разам, дзесьці у вольным часе маглі паехаць дзесьці ў нейкую пілігрымку, а я як д'якан мушу служыць, я ўжо хацеў быць таксама святаром. Ну і калі прыняў пасвячэнні таксама з рук святой памяці Казіміра кардынала Свёнтка, ну, я быў шчаслівы, гэта быў цудоўны прыгожы дзень. І пасвячэнне ў Мінску, на наступны дзень святая імша прыміцыйная у Глыбокім, вось святыя імшы наступныя, ну, гэта было цудоўна, гэта было прыгожа. І далей яшчэ мне чакала 4 гады навучання ва універсітэце, хацелася ўжо працаваць з людзьмі. Але зноў жа пан Бог так пакіраваў, што я меў магчымасць падчас навучання, што не мелі мае сябры святары мець усе, што я пазнаёміўся са святаром, які родам з горада Глыбокая, але пасля вайны быў змушаны уцякаць, уцёк у Польшчу і там стаў святаром. І ён знаны як пробашч, які збудаваў касцёл. І жыццё рэлігійнае ў Польшчы, гэта горад Свіднік, недалёка ад Любліна. Гэта малады горад, які будаваўся ў часы камуністычнай Польшчы як горад без Бога. Там не мог быць касцёл, там былі такія фабрыкі розныя металургічныя, там, здаецца, і зараз яшчэ ёсць фабрыка верталётаў, то есть там людзі з'язджалі з вёсак, і будаваўся гэты горад, такі горад работнікаў, і там была ідэя, каб не было касцёла, каб не было Бога. І вось гэты святар родам з Глыбокага, ксёндз Ян Грыневіч, ён працаваў у суседняй парафіі ў вёсцы, і ён арганізаваў парафію і жыццё рэлігійнае ў гэтым Свідніку. Ягоным імем зараз названая вуліца таксама, дзе знаходіцца гэты касцёл. І ён быў знаёмы з маімі роднымі яшчэ за жыцця з Глыбокага, і таму мне далі яго адрес, я з ім пазнаёміўся. Ён ужо, праўда, быў на пенсіі, святар, але мяне ў гэтай парафіі вельмі добра прынялі, і я меў магчымасць там працаваць, дапамагаць у той парафіі яшчэ як д'якан год і пасля падчас усяго навучання як святар. У мяне была вызначаная свая святая імша, калі я цэлебраваў, дапамагаў узяць святую камунію, спавядаў. Это было вельмі там шмат, это была вялікая парафія, дзе там, здаецца, 30 тысяч парафія. Гэта як для Польшчы вельмі вялікая, бо там амаль што ўсе і да касцёла прыходзяць, а як рэкалекцыі, то ўсе да споведзі ідуць, то мы там, не ведаю, там 50 магло святароў 3 дні спавядаць з раніцы да вечара падчас рэкалекцый. То я меў такую магчымасць быць у душпастарстве там таксама заўсёды вось і са святарамі, якія працавалі ў той парафіі, і з моладдзю, з людзьмі была магчымасць вось этой жывога кантакту, што не толькі сядзеў у падручніках, але вось зранку у нядзелю мог выехаць і позна вечарам вярнуцца задаволены, што папрацаваў у парафіі. Так хутка бяжыць наш час, так цікава слухаць вось і павандраваць і у часе, і па вашай гісторыі. Вельмі ад вас сыходзіць такая радасная упэўненасць і праўда аб тым, што такое святарства, і што гэта праца, і гэта людзі, і гэта кантакты такія важныя. Поэтому попрошу вас, ведаеце, у нас цяпер такі складаны час, і можа, нехта можа там губляць веру і думаць: «Пане Божа, чаму ты нас пакінуў?», ці неяк сумнявацца ў наяўнасці пана Бога ці ў тым, што ён праўдзівы. Дайце нам, калі ласка, такую параду простым людзям у гэтым сэнсе, як быць заўжды верным, зразумелым, праўдзівым і крочыць такім прамым шляхам. Я вось зараз так кажу, распавядаю некаторыя рэчы, але таксама пры аказіі я нагадваю сабе некаторыя праўды. Кажу, што не было лёгка ў дзяцінстве, не было лёгка ў семінарыі, ну і не лёгка таксама і ў святарстве, ці там падчас навучання, ці ў працы, бывае па-рознаму, але я ўпэўнены, што цяжкасці ўзмацняюць. Калі добрая мэта, то цяжкасці, якія ты перажываеш, узмацняюць. І я гэта таксама часта кажу і сабе, і людзям, што не заўсёды радуе тое, што ты толькі атрымліваеш, маеш магчымасць узяць і мець. Большая радасць, калі ты гэта заваюеш, калі ты пераможаш цяжкасць і тады атрымаеш праз перамогу гэтае дабро. Гэта вялікая тады радасць, што я маю, таму што я змагаўся, я пацеў, была цяжкасць, але я ішоў добрым напрамку, я перамог, і таму я гэта маю. І я вось гэта і сабе зараз таксама узгадаю, бо, ну, зараз нелёгка, і трэба сабе это часта ўзгадваць таксама. І яшчэ таксама у мяне ёсць вельмі знаёмы чалавек, ён пражывае зараз у Амерыцы, ён выехаў перад вайной яшчэ, ён як малады хлапец прымаў удзел яшчэ ў паўстанні варшаўскім у Варшаве, заслужаны ветэран, яму ўжо амаль 90 год, але ён яшчэ ў тым годзе паспеў прыехаць і быў у Ракаве, бо ягоная зямля гэта ў Ракаве. Вось ён так лічыць. То я з ім недавно размаўляў праз тэлефон, і ён мне сказаў, што ксёндз, памятай, заўтра будзе лепей. Заўтра будзе лепей. Я згодны. І пан Бог дапаможа. І пан Бог дапаможа. Так. Амен. Амен. Дзякуй шчыра вам за размову, за ту радасць, якую, я упэўнена, таксама не толькі я адчула, але і все наши слухачы праз вас. Дзякуй вам шчыры і Дзякую. развітваемся з вами, саступаем месца каму, я не ведаю каму. Добрага вечара. Дзякую. Усім добрага вечара. З панам Богам. Голас паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога.